Радыё Радэкс. Падкасты Міколы Дзядка. Размовы з людзьмі, якія змяняюць Беларусь. Смелая палітычная аналітыка, вызваленчая адукацыя і радыкальныя высновы. Радыё Радэкс. Твой пропуск у тэрыторыю свабоды. Паслухай сам, парай сябрам. Вітаю, сябры! Чытаючы навіны аб збіццях і катаваннях на Акрэсціна, праглядаючы відэа збіццяў, кожны з нас мошкі афігеваў з таго, што адбываецца. Я ўжо не кажу пра тых, хто асабіста прайшоў праз затрыманне. Шок, здзіўленне, неразуменне. Як такое магчыма? З пачатку рэвалюцыі я чую ад людзей адное і тое ж пытанне. Адкуль у міліцыянтах такая звярыная жорсткасць? Чаму сілавікі, якія хоць і заўжды былі непрыемнымі людзьмі, аднак усё ж трымаліся пэўных межаў, у гэтыя 3 дні, як быццам сарваліся з ланцугу, пачаўшы катаваць, гвалціць і забіваць нашых суграмадзян. У чым справа? Такога ж ніколі не было. Як такое магчыма? У пошуках адказу людзі звярталіся да самых розных версій. Народ пісаў у соцсетках, што амапаўцам даюць наркотыкі, што да нас прыехаў расійскі альбо сербскі спецназ, бо беларусы б ніколі не пачалі так жасціць, і гэтак далей. Аналізуючы пытанне, я зразумеў, што праблема гэта надзвычай комплексная, і адказ на яе не будзе простым. Тым не менш, гэты адказ я паспрабую даць. Да праяваў экстрэмальнай жорсткасці з боку карных органаў у жніўні 2020 года ў Беларусі прывялі фактары, якія можна падзяліць на 2 вялікія групы: індывідуальныя фактары і структурныя фактары. Пачнем з індывідуальнай групы фактараў. Іх 6. Першы – прафесійная дэфармацыя. Сілавік – гэта чалавек, які на працягу доўгі год працуе бок а бок з гвалтам. Ён вымушана стасуецца з забойцамі, гвалтаўнікамі, хатнімі скандалістамі, бачыць кроў, пабоі і нават смерць. Таксама ён прымяняе гвалт у сваёй штодзённай працы і бачыць, як яго прымяняюць калегі. Калі мы кажам пра АМАП, то ў прынцыпе іхняя праца на 90% складаецца альбо з гвалтоўных дзеянняў, альбо з навучэнню гвалтоўным дзеянням. Непазбежна ў такіх людзей адбываецца дэфармацыя псіхікі. Яны пачынаюць разглядаць пабоі і знявагі як легітымны спосаб вырашэння любых праблемаў і дасягнення любых мэтаў. У іх выпрацоўваецца талерантнасць да віду чалавечых пакутаў. Яны не выклікаюць у іх будь-якіх эмоцый. Для нас з вамі ударыць чалавека – гэта важны ўчынак, на які яшчэ трэба адважыцца. Для іх ударыць чалавека – гэта тое, што проста трэба зрабіць, каб атрымаць вынік. Як для нас зрабіць рэпост. Кажучы вобразнай мовай, у сілавікоў у звязку з іхняй працай чарствее сэрца, і яны робяцца няздольнымі да эмпатыі і суперажыванняў. Бо калі б яны не выпрацавалі ў сябе гэтую чэрствасць, яны не змаглі б працаваць. Другі фактар – страх. Гвалт у дачыненні да бездапаможных людзей часта з'яўляецца гіперкампенсацыяй уласнага страху. 9-11 жніўня і пазней карнікаў нярэдка білі на вуліцах гораду, некаторыя былі нават скалечаныя. То бок яны разумелі, што зараз яны больш не знаходзяцца ў бяспецы, што закон і форма не стануць іхняй абаронай. Яны страцілі кантроль над сітуацыяй. Збіваючы чалавека дубінкай, мент як бы вяртае сабе ўладу над навакольным светам, кампенсуе свой страх праз пакуты іншага чалавека. Ён паказвае сам сабе, што зараз навакольны свет у яго ізноў пад кантролем. Я б'ю чалавека, і ён крычыць. Я прымушаю яго пець гімн Беларусі, і ён пяе. Даўно падмечана, што самыя вяршыні жорсткасці і садызму дэманструюць якраз самыя баязлівыя людзі, бо дастаўляць пакуты іншаму – адзіны даступны для іх спосаб заглушыць страх і самасцвердзіцца ў навакольным свеце. Для вышэйшых чыноў, якія аддавалі загады і арганізоўвалі карную акцыю ў жніўні, гэта яшчэ і страх пераменаў, бо перамены для іх азначаюць страты прывілеяў і звычайнага ладу жыцця. Уявіце сабе, вось зараз вы жывеце ва ўтульнай кватэры. Можаце штодзень піць каву ва ўлюбёнай кавярні і купляеце ў краме прадукты, нягледзячы на цэннікі. Прывыкнуўшы да такога жыцця, вы наўрад ці захочаце адмаўляць сабе ў каве, пераходзіць на ролтоны і пераязджаць у інтэрнат з прусакамі. І вядома, каб вам не прыйшлося гэтага рабіць, вы будзеце гатовыя на многае. Гэтаксама і міліцэйскія чыны. Трэці фактар – ідэалагічная прамыўка.
Многія схільныя перабольшваць гэты фактар, робячы з амапаўцаў і КДБшнікаў нейкіх там ідэйных ватнікаў. Гэта далёка ад ісціны. Аднак гэты фактар таксама нельга скідаць з рахункаў. Ім вядома, штодзень расказваюць пра тое, што ўсе пратэстоўцы гэта анархісты і футбольныя фанаты, што мы ўсе праплочаныя, а ў выпадку сыхода Лукашэнкі нас чакае лёс Сірыі, вайна і гей-парады. Абсалютная большасць ментоў успрымае гэту інфармацыю на самым павярхоўным узроўні, не рэфлексуючы. Аднак кожнаму чалавеку, нават менту, калі ён робіць нешта цяжкае і не вельмі сацыяльна адабральнае, напрыклад, кідае ў чалавека светашумовую гранату, трэба хоць нейкае маральнае абгрунтаванне, якое б дазволіла яму адчуць, што ён на правільным баку, што тое, што ён робіць, гэта добра і справядліва. Чаму? Ды таму, што ў кожнага чалавека ёсць сацыяльны інстынкт справядлівасці. Мы ўсе падсвядома разумеем, што існуе дабро і існуе зло. Гэта ў нас ад прыроды. І нікога з нас, акрамя таго, у школе ці ў сям'і не вучылі. Гвалтуй, бей, забівай. Таму, каб пачаць рабіць вось такія рэчы, мы мусім пераканаць сабе, што мы гэта робім не таму, што мы кончаныя баязлівыя садысты, а таму, што мы пераследуем нейкую высокую мэту, дзеля якой, у прынцыпе, такія рэчы рабіць можна. То бок кожнаму чалавеку для выканання нейкіх злых, падступных, гвалтоўных дзеянняў патрэбнае апраўданне. Сапраўды амапаўцы вераць у тое, што гвалтуючы людзей і разбіваючы ім тэлефон аб галаву яны абараняюць Беларусь ад вайны і хаосу, ці не, не так важна. Важна, што гэтым яны рацыяналізуюць свае дзеянні. Чацвёрты фактар – інтэлектуальная абмежаванасць. Гэта можа паказацца звышвідавочным, аднак гэты фактар часта недаацэньваюць. У рэальнасці любы чалавек з зачаткамі крытычнага мыслення, які пытае хаця б базавую цікаўнасць да гуманітарных ведаў і чытае навіны з больш чым адной адэкватнай крыніцы, мусіць разумець, што рэжымы кшталту лукашэнкаўскага ў гістарычнай перспектыве вырашанае, што карт-бланш на забойствы, выдадзены табе на некалькі дзён, спрацуе супраць цябе самога. Табе даюць максімальна далёка заплыць у тваіх злачынствах, каб павязаць кроўю з гэтым рэжымам, каб пазбавіць шляхоў да адступлення. А потым, у выпадку разбору палётаў, яшчэ і зробяць крайнім. Толькі вельмі недалёкі чалавек можа думаць, што рэжым Лукашэнкі вечны і што праз 10 ці 20 год родныя забітых супакояцца і ўжо не будуць хацець правасуддзя. Аднак АМАП, унутраныя войскі і большая частка міліцыянтаў якраз і складаюцца з такіх абмежаваных і недалёкіх людзей. Яны не думаюць на крок наперад, не разважаюць аб наступствах сваіх дзеянняў, не рэфлексуюць нават тады, калі гэта ў іх жа ўласных інтарэсах. Прасцей кажучы, яны тупыя. Менавіта таму яны робяць тое, што робяць. Не тупому быць на такой працы і рабіць гэтыя дзеянні немагчыма. Такі чалавек адтуль хутка сыдзе і не будзе рабіць шкоду сам сабе. Бо існуюць элементарныя пытанні, задаўшы якія самому сабе можна абрушыць усю ідэйную матывацыю. Калі за Лукашэнка 80%, чаму яны не выходзяць на вуліцы? Чаму ваюючай галечнай Украіне мінімальны заробак ужо перавысіў беларускі? Чаму тыя краіны, дзе прэзідэнты мяняюцца, жывуць лепей, чым тыя, дзе не мяняюцца? Калі Беларусь такая класная і стабільная, чаму да нас не едуць мігранты з Польшы, з Літвы, а наадварот беларусы з'язджаюць туды? І гэтак далей. Але яны не задаюцца гэтымі пытаннямі, таму што, як я ўжо сказаў вышэй, яны тупыя. Яшчэ адно пацверджанне гэтаму. Это тое, што эрозія дзяржапарату ў Беларусі пачалася якраз з тых ведамстваў, дзе патрабуецца максімальная кваліфікацыя і ўзровень адукацыі. Пракуратура, следчы камітэт, МЗС, Акадэмія навук. Менавіта яны пачалі хістацца першымі. Лукашэнке нават прыйшлося змяніць генпракурора і звольніць кіраўніка Інстытута сацыялогіі НАН, а МЗС зараз увогуле амаль у паралічы, бо адтуль пазвальнялася ледзь не палова супрацоўнікаў. З гэтай жа тэндэнцыі робіцца відавочна, што АМАП будзе развальвацца апошнім, бо там працуюць проста біяробаты без інтэлекту, якія жывуць выключна на базавых жывёльных інстынктах і увогуле не ўключаюць свой мозг. Пяты фактар – матэрыяльная зацікаўленасць. Гэты фактар я б аднёс да ключавых. Міліцыянтам, асабліва АМАПу, плацяць даволі някепскія па беларускіх мерках заробкі. Канешне, размовы пра 15-20 тысяч рублёў у месяц – гэта выдумкі.
Сапраўды амапу і ўнутраным войскам даплочваюць за разгоны мітынгаў, а звычайным русаўскім ментам давалі грошы ў выбарны перыяд у якасці прэмій. Аднак гэта ўсё роўна не тыя касмічныя грошы, пра якія часта пішуць у тэлеграм-чатах. Так ці інакш, абсалютная большасць ментоў разумее, што пры сваіх скілах яны столькі не заробяць больш нідзе. Бо яны не ўмеюць нічога іншага, акрамя як выконваць загады начальства і біць людзей. Асабліва гэта датычна кіраўніцтва, бо ў яго заробкі найбольшыя. Вялікую ролю адыгрывае таксама службовае жыллё і магчымасць сысці на пенсію 45 год, а таксама іншыя сацыяльныя ільготы. Дзе яшчэ хлопец з вёскі заробіць 1000 рублёў у месяц, ды яшчэ з магчымасцю пераехаць у мінскую кватэру. Міліцыянты, акрамя таго, плоць ад плоці нашага кансюмерысцкага грамадства. У гэтым лёгка пераканацца, калі паслухаць, аб чым яны між сабой размаўляюць. Адпачынак у Турцыі, машыны, тэлефоны – вось што займае іхні розум, а далёка не пытанні геапалітыкі ці сацыялогіі. Таму меркантыльная зацікаўленасць грае аграмадную ролю ва ўсім тым, што яны робяць. Яны разумеюць, што перастаўшы біць людзей і выконваць загады, яны пазбавяцца прывычнага ўзроўню жыцця. А гэтага не хоча ніхто. Ну і ўрэшце шосты фактар – фактар канфармізму. Вызначаючы для сябе межы дапушчальнага гвалту, кожны сілавік заўжды глядзіць на тое, што робяць ягоныя калегі. І калі ён бачыць, што астатнія б'юць, здзекваюцца і гвалцяць, і гэта ўспрымаецца як норма, ён з вялікай верагоднасцю пачне таксама гэтак рабіць. Гэты зрух нормаў дапушчальнага можа нават мець кароткатэрміновы характар. Узгадайце траўлю ў школе. Калі вучні, якія заўсёды паводзілі сябе, здавалася б, нармальна, раптам натоўпам могуць пачаць цкаваць аднаго безабароннага чалавека, біць яго, плявацца, усяляк здзеквацца. У той момант гэта падаецца ім забаўным і абсалютна нармальным, а збоку выглядае як масавы псіхоз. А потым, калі натоўп рассмоктваецца, усе паасобку ізноў робяцца нармальнымі рабятамі. Калі ж іх прыцягваюць да адказнасці за зробленае, кожны выглядае сумным, падаўленым і як быццам здзіўленым ад уласных дзеянняў. А першым аргументам гучыць: «А што я? Гэта ж усе рабілі». Гэтаксама і тут. У своры амапаўцаў карціна дапаўняецца яшчэ і тым, што калі ты будзеш занадта лаяльны да затрыманых, гэта выклікае ўжо да цябе пытанні: «Ты што, можа, сам з гэтых? Самы разумны ці што? Хочаш застацца чыстенькім?» Я нават чуў аб гісторыях, калі амапаўца, які адмаўляўся збіваць затрыманага, самога пачаў збіваць ягоны камандзір. Такім чынам фарміруецца сітуатыўная сацыяльная норма, падмацаваная кругавой парукай, страхам і карпаратыўнай салідарнасцю. А зараз перайдзем да структурных фактараў. Іх усяго два. Першы структурны фактар – гэта адмоўная селекцыя. Ён аб'ядноўвае і стварае сінергію шэрагу папярэдне пералічаных фактараў – страха, тупасці і ідэалагічнай індактрынацыі. Адмоўная селекцыя азначае, што ў карных органах застаюцца толькі людзі, здольныя ў належнай ступені праяўляць негатыўныя рысы свайго характару – жорсткасць, цынізм, бесчалавечнасць, сляпую паслухмянасць. Гэты фактар працуе як уверх па іерархіі, так і ў часавай перспектыве. То бок, чым больш ты праяўляеш гэтыя якасці, тым больш верагоднасць, што ты прасунешся ўверх па ўладнай іерархіі, а таксама, што застанешся на службе праз 2-3 гады і болей. І наадварот, калі ты не здольны біць людзей па загадзе, калі сляпое выкананне злачынных загадаў выклікае ў цябе маральныя пакуты, то твае шансы падняцца па службе імкнуцца да нулю. А самае галоўнае, ты не зможаш доўга вытрымаць у гэтай сістэме, бо знаходжанне ў ёй будзе для цябе максімальна некамфортным. Яна проста выцесне цябе, як іншародны арганізм. Альбо звольняць, альбо звольнішся сам. Гэта і называецца адмоўная селекцыя. Няцяжка здагадацца, што ў выніку яе на вышэйшых пасадах у якасці самых давераных вінцікаў сістэмы застаюцца толькі адборныя мерзотнікі. Тыя, у каго сумлення не засталося ўвогуле, бо яны зрабілі ўжо такую колькасць злачынстваў, паламалі такую колькасць лёсаў, што любыя чалавечыя якасці ў іх даўно атрафіраваліся. Таму ім няма ніякай праблемы аддаваць загады на згвалтаванні і забойствы, а потым, як Караеў альбо Казакевіч, хлусіць людзям у вочы аб тым, што гэтага не было, і мы гэта ўсё самі выдумалі.
Яшчэ адзін важны момант. Я гатовы сцвярджаць, што адмоўная селекцыя міліцыянтаў пачынаецца яшчэ да пачатку службы. Гэта значыць, што ў міліцыю уже ад пачатку ідзе вялікі адсотак людзей з псіхалагічнымі адхіленнямі, схільных да садызму і жорсткасці. Я неаднаразова чуў нават ад саміх супрацоўнікаў міліцыі, што да іх ідзе шмат тых, каго травілі ў школе альбо з неўладкаваных сем'яў. А гэта значыць, што гэта тыя людзі, якія з дзяцінства зведалі гвалт, у тым ліку, магчыма, сексуальны, і як большасць садыстаў і маньякаў маюць жорсткія псіхалагічныя траўмы і комплексы, для кампенсацыі якіх прычыняюць боль і пакуты іншым людзям. Каб ісці ў міліцыю, трэба любіць падпарадкоўвацца, а гэта ўжо нездаровы званочак. Прышэчы ж у гэтую структуру і патрапіўшы ў жорнавы адмоўнай селекцыі, у цябе няма іншага выйсця, акрамя таго, каб альбо даць сістэме вылепіць з цябе тое, што ёй патрэбна, ці папросту сысці самому. Не забывайцеся, што вялікая колькасць амапаўцаў, калі не ўсе, ідуць туды адразу пасля арміі, то бок знаходзяцца ў жорнавах сістэмы і ўсіх яе фактараў уздзеяння з 18 год. А гэта значыць, што яе аўтарытарныя прынцыпы робяцца каштоўнасным стрыжнем іхняй асобы, расхістаць ці зламаць які вельмі цяжка, а часамі немагчыма. Ну і другі структурны фактар – гэта, вядома, прамы загад. Мы пакуль не ведаем, як ён быў сфармуляваны і якім чынам даводзіўся, аднак абавязкова аб гэтым даведаемся. Вялікая колькасць сведчанняў кажа аб тым, што такі загад быў. Карнікам з міліцыі, амапу і ўнутраных войскаў давалі прамое указанне катаваць і максімальна здзеквацца з затрыманых. А таксама нейкім чынам давалі зразумець, што за гэтыя дзеянні яны не панясуць ніякай адказнасці. Менавіта гэты структурны фактар дазволіў раскрыцца садысцкім рысам характару карнікаў. Падсумуем. Такім чынам, жорсткасць, цынізм і садызм міліцыі падчас жнівеньскіх падзеяў можна растлумачыць 6 індывідуальнымі фактарамі. Прафесійнай дэфармацыяй, якая робіць іх абыякавымі да людскіх пакутаў, страхам перад адпорам з боку народу, ідэалагічнай напампоўкай у ахоўніцкім і ультракансерватыўным духу, уласна тупасцю, якая не дае ім зразумець наступствы сваіх дзеянняў для іх жа саміх, матэрыяльнай зацікаўленасцю, ім за гэта добра плацяць, і канфармізмам. Яны глядзяць, што робяць іхнія калегі і робяць тое ж самае. А таксама ёсць два структурных фактары. Адмоўная селекцыя, якая, дзейнічаючы на працягу доўгага часу, пакідае ў карных органах толькі тых, хто здольны на вышэй азначаныя дзеянні, а не здольных выціскае. А таксама прамы загад начальства на праявы жорсткасці і садызму. Аднак гэта не ўсё. Галоўнае я пакінуў для вас на самы канец. Чаму ў жніўні 2020-го такі гвалт стаў магчымы? Праўда ў тым, што ён быў магчымы заўжды. У Беларусі заўсёды адбываліся забойствы, згвалтаванні і катаванні з боку міліцыі. Проста грамадства аб іх не ведала, не хацела ведаць, альбо нават ведаючы, ніяк на іх не рэагавала. Давайце проста прабяжымся па тэматычных загалоўках СМІ за апошнія гады. 2016 год. Мінск. Амапаўцы збілі 2 падлеткаў і памачыліся ім на галовы. Дарэчы, гэта быў гучны выпадак. Каб адмазаць аднаго з амапаўцаў, на 17гадовага падлетка нават завялі крымінальную справу, нібыта ён таго амапаўца збіў. Нічога не нагадвае. Як зараз людзі прыходзяць пісаць заявы ў СК, а на іх заводзяць крымінальныя справы за ўдзел у масавых беспарадках. Гомельскі раён. Патрульныя збілі кіроўцу і адмовіліся выклікаць хуткую. Дарэчы, у тым жа 2016 годзе ў СІЗА-1 на Валадарцы быў забіты падследчы Ігар Пцічкін, а ў турме нумар 8 памёр ад неаказання медыцынскай дапамогі Ігар Барбашынскі. Працягваем чытаць загалоўкі. 2017 год. Мінск. Амапавец збіў 16гадовую Яну Чуліцкую, пасля збіцця ёй дыягнаставалі эпілепсію. Віцебск. Цытата. Білі галавой аб сцяну, пакуль не званітавала. Канец цытаты. Міліцыянты збілі актывістку ў чыгуначным раусе. 2018 год. Цытата. Білі па геніталіях, пагражалі засунуць швабру ў анал. Канец цытаты. Магіліўчанін заявіў аб катаваннях з боку міліцыі. Гомель. 4 міліцыянтаў збілі падлетка, а потым абвінавацілі ў непадпарадкаванні міліцыі. У Гомелі п'яныя міліцыянеры збілі інваліда. Зараз ён заікаецца і ходзіць з палачкай. Я думаю, зразумела, што я выбраў далёка не ўсе загалоўкі, у рэальнасці іх было нашмат больш. А колькі выпадкаў не дайшло да СМІ?
А за 2019 год дастаткова ўзгадаць аблаву на цыганоў па ўсёй Беларусі, падчас якой як мінімум адна жанчына памёрла ад сардэчнага прыступу, а дзесяткі, а магчыма і сотні былі збітыя. Пачынаючы з 1990-х гадоў існуе практыка уводзіць у беларускія турмы спецназ для трэніровак. Алмаз і Собр збіваюць бяззбройных зняволеных, называючы гэта прафілактычнымі мерапрыемствамі. І калі збіцці звычайных зэкаў яшчэ маюць нейкі шанс трапіць у прэсу, і таму ўжо практыкуюцца не так часта, то з асуджанымі на смерць ці пажыццёвымі зняволенымі можна рабіць усё, што захочаш, бо для адміністрацыі турмаў яны ўжо жывыя трупы. Падчас маёй адсідкі многія зэкі мне расказвалі, як ламалі блатных на ПК-1 у Мінску, на месцы якой зараз жыллёвы цэнтр «Каскад». Зняволеных закідвалі ў адных майтках у камеры, дзе на сценах віселі ледзяшы. Выганялі на вуліцу ў мароз у адных сланцах, пасля чаго іх пачыналася гангрэна і ім ампутавалі пальцы. На пачатку 2000-х міліцыянты забілі там палкамі насмерць як мінімум аднаго чалавека. А як наконт нападаў Собру на анархістаў у 2018 годзе? Мяне і маіх таварышаў збівалі, абражалі, пазбаўлялі волі. Не па падазрэнню ў нечым, а проста па факце нашай ідэалагічнай прыналежнасці. А як наконт аблаваў на ЛГБТ-вечарыны, на незадакументаваных мігрантаў, на панк-канцэрты, а разгром фанацкага руху з тэрмінамі па 5-10 год і катаваннямі падчас следства? Аднак скажыце мне, пасля якога з гэтых выпадкаў на вуліцу выйшлі хаця б дзесяткі людзей? Я не кажу ўжо пра тысячы. Рэальна, нават самыя абуральныя выпадкі вызвалі шум хіба што ў прэсе і абурэнне праваабаронцаў. Што датычна выпадку з цыганамі, то буйная карная акцыя супраць цэлай этнічнай групы увогуле б засталася нікому невядомая, калі б не некалькі недзяржаўных СМІ, якія пачалі актыўна аб ёй лямантаваць. Што аб'ядноўвае ўсе гэтыя рэпрэсіўныя акцыі? Кожная з іх адбылася супраць пэўнай, канкрэтнай, адносна невялічкай групы насельніцтва. Групы, якая ўвіду сваёй малаколькаснасці і стыгматызаванасці не можа разлічваць на падтрымку ўсяго грамадства. Цыганы? Дык яны наркотыкамі гандлююць, так ім і трэба. Анархісты, футбольныя фанаты? Ну, шкада, канешне, аднак яны ж усё ж экстрэмісты, што яны хацелі? Мігранты? ЛГБТ? Зэкі? Без каментараў. На жаль, грамадства не зразумела, што калі дзяржава ўдасканальвае рэпрэсіўныя механізмы на адной групе, раней ці пазней яны будуць прымененыя на другой групе, на трэцяй, чацвёртай, а пасля, у выпадку небяспекі для рэжыму, і на ўсім грамадстве. Менавіта гэта і адбылося. Народ Беларусі зразумеў, у якой дзяржаве ён жыў толькі тады, калі рэпрэсіўныя практыкі, якія дзесяцігоддзямі прымянялі да маргіналізаваных груп, урэшце прымянілі да яго самога. Гэты механізм лепш за ўсё паказаны ў знакамітай цытаце Марціна Німёллера. Калі нацысты хапалі камуністаў, я маўчаў, я не быў камуністам. Калі яны саджалі сацыял-дэмакратаў, я маўчаў, я не быў сацыял-дэмакратам. Калі яны хапалі сяброў прафсаюзу, я маўчаў, я не быў сябрам прафсаюзу. Калі яны прыйшлі за мной, заступіцца за мяне ўжо не было каму. Вельмі падобны працэс адбыўся з беларускім грамадствам. Пад сцягам барацьбы з экстрэмізмам, барацьбы за маральнасць дзяржава трэніравала карнікаў на малых, маргіналізаваных палітычных і сацыяльных суполках, ад анархістаў да зняволеных і нават свінгераў. Падчас прэсінгу гэтых суполак шырока ўжываліся катаванні, збіцці, парушэння ўсіх магчымых заканадаўчых нормаў. Рэакцыя грамадства была вельмі вялай, можна сказаць, рэагавала толькі невялічкая частка грамадзянскай супольнасці. Адпаведна, калі ад катаванняў паміралі звычайныя, рандомныя людзі, гэта не турбавала нікога, бо здавалася адзінкавымі выпадкамі, хаця насамрэч гэта ўжо была сістэма. І большасць людзей шчыра думалі, што ім не памочацца на галаву, іхняга сына не згвалцяць дубінкай. Людзі працягвалі лічыць міліцыю прадстаўнікамі легітымнай улады, хаця яна даўно ўжо была карным органам. Менавіта з-за гэтай недальнабачнасці, абыякавасці і атамізаванасці беларускае грамадства праспала момант, калі можна было перадухіліць карную акцыю жніўня 2020 года. Уявіце сабе, што за кожнага звычайнага грамадзяніна, збітага альбо, крый Божа, забітага ў пастарунку, у цэнтры горада збіралася б хаця б некалькі сотняў чалавек. Хіба пасля гэтага на Акрэсціна асмеліліся б кагось збіваць? Уявіце сабе, што канал «Карнікі Беларусі» з 70 тысячамі падпісчыкаў быў бы створаны не пасля таго, як сотні мусароў замазаліся ў злачынствах, а ў годзе 2017. Ці сталі б яны так лютаваць, ведаючы, што ўсе іхнія твары вядомыя?
Уявіце сабе, што машыны міліцыянтам пачалі б спальваць на некалькі год раней, а не пасля таго, як яны забілі больш за дзясятак чалавек. Ці рызыкнулі б яны тады кагось забіваць? Думаю, адказы відавочныя. На жаль, у беларусаў аказаўся надзвычай высокі балевы парог. Спатрэбілася 500 выпадкаў катавання і каля дзясятка забітых, каб людзі зразумелі, які монстр увесь гэты час жыў, рос і тлусцеў, пакуль большасць беларусаў былі занятыя сваімі побытавымі справамі. Спатрэбілася, каб усе метады, даўно адпрацаваныя на анархістах, зэках і ЛГБТ, былі ўрэшце прымененыя супраць усяго грамадства, каб людзі прачнуліся і зразумелі, на што здольная ўлада, калі яна не баіцца народу. Таму я лічу, што палітычнай парадыгмай Беларусі на бліжэйшыя гады, а магчыма і дзесяцігоддзі, мусіць стаць прынцып «ніколі і зноў». Беларусы вельмі дорага заплацілі за сваю абыякавасць на працягу 26 год, за неўдзел у палітыцы, за нежаданне цікавіцца праблемамі бліжняга, за стэрэатыпы ў дачыненні да меншасцяў і радыкалаў. Мы мусім выпрацаваць у сябе трывалы рэфлекс. Любы удар міліцэйскай дубінкай па беларусу ці беларуске – гэта удар па кожнаму з нас. Мы мусім абараняць свабоду і фізічную недатыкальнасць грамадзян так, як быццам кожны з іх – гэта нашае дзіцё. Ніколі і зноў мы не дадзім пабудаваць у Беларусі дыктатуру. Ніколі і зноў мы не дадзім столькі ўлады ў рукі дзяржавы. Ніколі і зноў мы не абмяняем сваю свабоду на бяспеку, бо як ніхто іншы мы пераканаліся, што ў выніку мы застанемся і без першага, і без другога. Ніколі і зноў. З вамі быў Мікола Дзедок. Усім добра і крытычнага мыслення.